Казкі для дзівусі і ўсёй Беларусі. Піў-піў-піў-піў! Казкі для дзівусі. Гэта тэатралізаваныя гісторыі для маёй дачкі, цудоўнай дзяўчынкі Дзівы, і для ўсіх беларускіх дзетак розных узростаў. Прывітанне, Дзівуся і ўсе беларускія дзеткі. У нашай краіне ёсць шмат цудоўных казачнікаў, і адзін з маіх самых любімых — гэта паэт Уладзімир Дубоўка. Сёння мы з казачніцай Аленай Усіх вітаю. прачытаем амаль фантастычную гісторыю «Дзівосныя прыгоды». Я пасеяў гарох каля возера ў полі. Пастараўся як мог, так, як можа ніколі. У даглядзе такім рос ён вельмі прыгожым. А стручысты. Струкі па 12 гарошын. Неяк раз я прыйшоў на гарох падзівіцца. Калі глянуў, слядоў як на бойным гасцінцы. Дык якія сляды? Усё гусіныя лапкі. Ад крылатай бяды не паставіш аградкі. Гэта ж ножкі за тры ўвесь гарох пералушчаць, і прыгналі ж вятры іх у нашую пушчу. Ваяваў я з бядой, а такой не бывала. Я сваёй галавой перадумаў нямала. А прыдумаў усё ж неблагі паратунак. Для крылатых вяльмож я зраблю пачастунак. Ім гарэлку і мёд назліваю ў карыце, каб у першы ж прылёт тут маглі і напіцца. Як уп'юцца ўсе і салодкай, і горкай, павяжу я гусей, забарсаю вяроўкай. Што прыдумаў, дык так і зрабіў без адкладу. Уліў і мёд, і пяршак для гусінага стада. Сам з вяроўкаю сеў у ядловец калючы. Там чакаю гусей, зладзяёў тых лятучых. Вось яны, га-га-га! Наляцелі ад пушчы, Ды адразу цягаць. ды стручкі мае лушчыць. Я сяджу і цярплю, хоць заходзіцца сэрца. А гарох на зямлю мой лажыцца, кладзецца. Чую зноў: Го-го-го! Гэта значыцца: Годзе! Да частунку майго завадэвуш падходзіць. А за ім чарадой пакручастыя шыйкі п'юць салодкі напой, то ж не квас пераліўкі. Неўзабаве да дна спаражнілі карыцца. Ну, цяпер давідна могуць спаць, не журыцца. Вычмуралі там так, як сваты на вяселлі. Змогся ўрэшце гусак, ды і гускі прымлелі. Я пачаў па адной іх вязаць на вяроўку. Усё ж работы сваёй не зрабіў я да толку. Іх за ножкі вязаў, не падумаў аб крыльцах, а канец заматаў ля сваёй паясніцы. Тут іх чэрці ўзнялі, як яны забубнілі і адразу з зямлі ўзвіліся на крыллі. А да іх жа і я прывязаўся на гора, глянуў, Унізе зямля, а над шапкаю горы! Тыя гускі далей, не спыняючы лёту. Мільгаціць ля вачэй наша пушча, балота. Калі гляну ізноў, Гэта ж нарач у доле. пра такіх летуноў не забыцца ніколі. Так насілі мяне мае конікі гусі па ўсёй старане, паўз усёй Беларусі. Ты, гаросе гарох, пазлацістыя кіты, ці не ты мне памог заляцець у блакіты? Ой-ой-ой-ой-ой-ой! І спытацца, у каго там, То ляцім над вадой, то над пушчай, балотам. Адвязаць, калі мне з паясніцы вяроўку, Дык ці ў вір шыбане. ці аб камень галоўкай. Але дзе б ні былі, павярнулі мы двору, ўсё бліжэй да зямлі і ўсё далей ад зорак. Паляцелі пасля над маленькім балотцам. Са свайго чарасла даў я волю вяроўцы. Гусі зразу вышэй, Я з размаху убахнуў. І ад тых ад гусей, і ад неба бабахну. Толькі пырскі пайшлі, паляцелі фонтанам. Зноў бяда на зямлі, А з зямлі я не ўстану. Аж пад пахі мяне засмактала балота. Всё ж таки паразумнеў я пасля тых палётаў. Па рыдлёўку схадзіў, не марнуючы часу, Адкапаўся з гразі, ды і вылез адразу. памаленьку іду. Не разгонішся, босы. Бачу, збоку мне дуб, а пад дубам калёсы. На глоблях хамут, ды ўагуліўся збруя. Што, на што і чаму гэта я не цікую. Я заскочыў на воз. Разгарнуў там салому, пераслаў, ператрос, ды і лёг пакрыёма. Толькі вочы закрыў, каб заснуць з тых палётаў, Чую. Гусі ўгары зноў лятуць ад балота. Га-га-га! Го-го-го! Зноў вазіць мяне хочуць. Не! Мне хопіць таго, што палётаў аднойчы. Я са збруі дастаў павіванныя лейцы і сябе прывязаў так, што не адарвецца. Чую, крэкча мой воз, ад'язджае ад дуба. Глянуў. Лёс мне прынёс яшчэ горшую згубу. Велізарны мядзведзь сам запрокся ў калёсы, ды ў прыскочку ідзе, аж свіргочуць атосы. Як ён ехаў тады, расказаць немагчыма. То сюды, То туды. дзе наставіць вачыма, Іскры сыпяцца з воч, не язда гэта гора, то на пень, то на корч. тойкі скрыгае шворан. Ён з мяне, пэўна б, так выбіў сэрца і ныркі, ды на шчасце, аднак, супыніўся, зафыркаў, Борць ён знюхаў. палез па высокай яліне, Ехаў я цераз лес, а цяпер па лясіне. Зацягнуў на сукі ён мяне ў тых калёсах. Зверху бачу блакіт, знізу елкі ды сосны. З'еўшы мёд да чыста, вылез мішка са збруі Раз! і знік у кустах. Я ж на дрэве кукую. Пчолы чгаюць мяне, быццам я тут нашкодзіў. Адно ліха міне, дык другое находзіць. Падышоў тут пчаляр па гарачаму следу. Вось дык, Кажа, штукар, я такіх і не ведаў. Гляньце, красці мой мёд на колесах прыехаў. Накармлю на 100 год за такую пацеху. Ён узлез да калёс, воз пусціў мой дадолу, а пасля ўзяў, адвёз да сябе ў стадолу. Дома ён адвязаў ад ляйца ў мяне з воза, потым бочку узяў і сказаў мне з пагрозай, Лезь у бочку хутчэй, покуль ты яшчэ цэлы. Што лягчэй, што цяжэй, мне ўжо не зразумела. Што рабіць мне? Маўчы! Лезу, ён неўзабаве дно ўвагнаў, абручы і ў дварышчы паставіў. Ночку тут пажыві, а на золку у воду! Як патрапіш у вір, наясіся там мёду. Сам у хату пайшоў. Мне чакаць трэба золку. Лёс аднекуль прывёў, як на шчасце мне, воўка. Воўк абныгаў дзе мог, не знайшоўшы здабычы, каля бочкі залёг і ад злосці мармыча. Потым хвост свой паднёс да шпунтовай дзіркі. Я беру ж за хвост, ды праз дзірку як гыркну. А! Воўк ад страху аж сеў. Потым скочыў на ногі. І не бег, а ляцеў без ніякай дарогі. Вые ў роспачы воўк. Бочка грукае следам, Ён ад страху увесь змок, не сухім і я еду. Дзе аб камень штурхне. Дзе пень ці калоду, Я не сніў на тусне пра такую прыгоду. Воўк імкнецца ўцячы. Я хваста не пушчаю. Ужо лятуць абручы, бочка клёпкі губляе. Потым клёпкі ўсе ўраз паляцелі з узгорка. Хвост пусціў я ў той час. І не бачыў больш воўка. Сам дадому хутчэй, лахі ўзяўшы пад пахі. Колькі меў праз гусей я ўсялякага страху. Дзівуся і усе беларускія дзеткі. Як бачыце, любую справу, асабліва калі яна тычыцца гусей, трэба рабіць талкова, прадумана, як мае быць, і тады не будзе такіх клопатаў, прыгодаў, што спазнаў гэты бедны дзівак. Гэта быў падкаст «Казкі для дзівусі і ўсёй Беларусі», і мы разам з цудоўнай казачніцай Аленай Баяравай чыталі твор Уладзіміра Дубоўкі «Дзівосныя прыгоды». Дзякуй вам вялікі, будзьце радаснымі, вясёлымі, шыкоўнымі. Усім да пабачэння. Да пабачэння. Вас будзе чакаць яшчэ шмат чаго незвычайнага. Казкі для дзівусі і ўсёй Беларусі. Казкі для дзівусі. Гэта тэатралізаваныя гісторыі для маёй дачкі, цудоўнай дзяўчынкі Дзівы, і для ўсіх беларускіх дзетак розных узростаў.